Вітаю, шановне господарство, у карантинной студии объективу Ярослав Стешик. И давайте разом поглядим, что принес нам гэты выходный аўторак. Поминание померлых со смяротною небяспекаю. У царкве висіць аб'ява, каб людзі ўсё ж таки трымаліся адзін ад аднаго, на адлегласці там метр-полтора метра. Як коронавирус змяняе традыцыі радаўніцы. Беларусь у лідерах паводле колькасці інфікаваных, але не памерлых ад COVID-19. Они идут статистику умерших от инсультов, от инфарктов, от пневмоний. Дзяцей-інвалідаў высяляюць з цэнтру реабилитации. Моей дочери делают парафиновое укутывание на ручки и ножки чередуя. То есть для того, чтобы она могла хотя бы по лестнице ходить. Если этого не сделать, будет деревянный Буратино. И мы снова сядем в коляску. Беларусь апярэдзіла ўсіх суседзяў у колькасці новых выпадкаў інфікавання кітайскім коронавірусам на душу насельніцтва. Ды агулам у нас больш заражаных, чым у суседняй Польшчы, дзе насельніцтва ў 4 разы больш. Толькі за мінулы дзень дадалося 919 хворых беларусаў. І гэта паводле афіцыйнай статыстыкі. Пры гэтым COVID-19 як прычыну смерці дактары амаль не пазначаюць. Як гэта магчыма, высвятляла Юлія Лабанова. А никого не забирали? У нас один человек в больнице лежит с воспалением легких. А то, что сказали, 55 человек у нас болеет, знаете что? У нас в монастыре вместе с трудниками человек 40 наберется. Малыя ляды, свята Добравешчынская царква каля Менску. Менавіта сюды у праваслаўны Вялікдзень разам з малодшым сынам прыязджаў Александр Лукашенко. Цяпер святыня зачыненая на карантин. Мы его ждали как Бога, Господи, хоть бы он приехал. Вы знаете, что такое приезд президента? Это же радоваться надо. Асфальт у нас был только до нашего дома. А так асфальт положили до конца. Паводле мясцовых, якія на камеру размаўляюць неахвотна, на службе з кіраўніком краіны з мясцовых былі толькі трое. Дасюль у манастыры ўжо кепска пачуваўся епіскап Веньямін. Наведваць іншыя святыні і грамадскія месцы ў Беларусі можна. Улады па-ранейшаму не бачаць падставаў для ўвядзення каранціну. А вось Сусветная арганізацыя здароўя заклікала беларусаў скараціць перамяшчэнні без неабходнасці. Супольныя захады перасцярогі ды перадусім захаванне дыстанцыі паміж людзьмі можа дапамагчы перадухіліць і запаволіць распаўсюд віруса. Гэта дазволіць медычным установам выкарыстаць час, каб падрыхтаваць рэсурсы медычных працаўнікоў, месцы ў шпіталях, ізаляваныя палаты, аддзяленні рэанімацыі ды інтэнсіўнай тэрапіі. Рэсурсаў айчынным шпіталям і праўда не стае. Гэтак доктар адной з гарадскіх больніцаў у Віцебску, а гэта абласны цэнтр адным з першых у краіне стаўся асяродкам хваробы, распавёў пра нястачу тэстаў для выяўлення COVID-19, медыкаў і палатаў для размежавання хворых. Пацыентаў ён прасіў паставіцца да сітуацыі з разуменнем. Маўляў, установы аказаліся непадрыхтаваныя да эпідэміі. У нас полувоенное практически положение. Весь город забит пневмониями. Весь город забит пневмониями. Это необычная ситуация, что проктолог лечил пульмонологических больных. Это нормально или нет? Нет. Но такая ситуация возникла, докторов нету. Вот завтра придет еще один доктор, но он тоже проктолог. Штодня хворых у краіне более. Толькі за мінулыя сотні колькасць станоўчых тэстаў на COVID-19 перавысіла 900. Цяпер інфікаваных маем больш, чымся ў суседняй Польшчы, але пры гэтым смерцяў у разы менш. Ці можа смяротнасць ад каранавіруснай хваробы ў Беларусі сапраўды складаць менш за адсотак, у той час як такіх паказнікаў не маюць нават краіны з высокім узроўнем развіцця медыцыны. Прычына можа быць у метадзе падліку. На прыкладзе грыпу сітуацыю тлумачыць доктар з Украіны. До сих пор у нас по показателям от странах по СНГ бывшего летальность от гриппа невысокая. Это не связано с тем, что оказание помощи лучше, а просто мы считаем немножко по-другому случаи умерших. То есть мы их, допустим, они идут в статистику умерших от инсультов, от инфарктов, от пневмоний, не попадая в статистику умерших от гриппа. Может быть, и тут такая тоже ситуация. Паводле тэмпаў росту захваральнасці на колькасць насельніцтва Беларусь блізкая да Расіі, якая паводле ліку хворых цяпер апярэджвае Кітай. Новых выпадкаў з-за сотні больш за 6 тысячаў. Дактары шпіталю ў мясцовасці Камунарка, што каля Масквы, скардзяцца на нястачу сродкаў аховы ды на неабходнасць працаваць сотнямі без адпачынку.
Нам перестали предоставлять место, где можно было принять пищу. У нас не было комнат, где мы могли отдохнуть, работая по двое, по трое суток. Тым часам Італія, лідар у колькасці смерцяў у Еўропе, распрацавала паступовы план выхаду з каранціну. Гэтак ужо 4 траўня італьянцам можна будзе наведваць сваякоў, гуляць у парках, што праўда ў масках і захоўваючы дыстанцыю. З 1 чэрвеня з пэўнымі абмежаваннямі адчыняцца рэстараны, салоны прыгажосці і цырульні. Агульная колькасць хворых на COVID-19 у свеце перавысіла 3 мільёны, больш за 200 тысяч асобаў памерлі. Юлія Лабанова, Белсат. Усё больш інфікаваных каронавірусам знаходзяць і ў суседняй Украіне. Амаль 9,5 тысячаў чалавек на сёння. Белсат звязаўся з людзьмі, якія перажылі смяротна небяспечную хваробу, каб высветліць, у якіх умовах лечаць ад COVID-19 у Киеве. Мне говорили, что... Віктор Фантаєв – один з тих, хто детальово описывал у соціальних сетках, як захворел на коронавирусную инфекцию. Это просто был кошмар. То есть я ложусь, да, спина у меня сгибается, лежать невозможно. Это очень сильная боль, дискомфорт. Я там поспал одну ночь, у меня начала дико болеть спина. Віктор ляжаў у 4-й клінічнай больніцы Киева. Спачатку яго змясцілі ў палату інфекцыйнага аддзялення. Неўзабаве перасялілі ў палату з лепшымі умовамі. Адмысловы бокс, дзе ляжаць з пацверджаным дыягназам коронавирусная инфекция. Вот палата такая вот. Вот это окошко, через которое могут посмотреть там врачи там и так далее. Денег я потратил очень немного. Порядка $50 там за все время это было на лечение. Но в принципе больница предоставляла практически все, потому что вот эти лекарства, которые я докупил, это просто какие-то или импортные, или то, чего действительно нет в больнице. Сейчас, насколько я знаю, ситуация уже поменялась, и сейчас уже есть нехватка медикаментов. Віктор распавядае, што ў шпіталі, дзе ён лекаваўся, на той момант былі вольныя месцы. Зусім іншая сітуацыя ў 9-й клінічнай больніцы ўкраінскай сталіцы, дзе лікуецца Яўген Уманец. Гэта адна з 7 асноўных установаў у Киеве, што прымае інфікаваных коронавірусам. Вольных месцаў тут практычна няма. Кожны трэці цяжка хворы. Бокси у нас небагато місць, буквально 3 міста. Майже повне, так? Майже повне, так. Туалет у нас такой. Когда выходят медсестры, сами понимаете, уколоть в защитных костюмах, масках, в очках, некоторые с экранами на лицо. Яўген усё яшчэ ляжыць у інфекцыйнай больніцы. Кажа, пра выпіску размаўляць яшчэ рана. Праўда, тых, хто ляжыць з дыягназам больш за 14 дзён, адпускаюць лікавацца дадому, не чакаючы паўторнага выніку ПЦР-тэсту. Менавіта ён вызначыў у Яўгена коронавірусную інфекцыю. Экспрэс-тэст да гэтага паказваў негатыўны вынік. У меня вся болезнь протекала очень легко. То есть температура, кашель и все. Когда я уже приехал сюда, мне сделали рентген, оказалось, что у меня двухсторонняя пневмония. Вот. Но ее я не чувствовал вообще. У Віктора падобная гісторыя з экспрэс-тэстам, які таксама быў негатыўным. Толькі праз 6 дзён высокай тэмпературы, моцнага кашлю, болю ў горле і ва ўсім целе яго шпіталізавалі ды зрабілі лабараторны аналіз. Я обратился к семейному доктору где-то на 3-й день моей симптоматики, когда у меня уже влажный кашель перешел на сильный сухой. Я семейного доктора сразу попросил о том, что я хочу сделать тест ПЦР на коронавирус, но доктор был согласен, но любые другие остальные контакты со мной, они были исключены со стороны доктора. То есть если я хотел, что, грубо говоря, меня послушали, да, то доктор избегал этого. Семейный доктор мне постоянно говорил: госпитализируйтесь, потому что не хотел со мной контактировать. У хуткім часе пасля таго, як Віктор захварэў, сімптомы коронавіруснай інфекцыі з'явіліся ў ягоных сямейнікаў. Але вынікі іхных ПЦР-тэстаў пакуль невядомыя. Цяпер ён ужо дома і пакуль спадзяецца, што родных не прыйдзецца шпіталізаваць. Ірына Кананенко, Всеволод Шлыкаў, Белсат. Коронавірус коронавірусам, але сёння ў Беларусі выходны з нагоды радаўніцы да хрысціянскага свята, якое праваслаўная і каталіцкая цэрквы улучылі ў свой культ. Перапляліся і рытуалы, памінальная імша з катаннем яйка ды ўрачыстаю бяседай на могілках. Як дзень памінання памерлых праходзіць падчас пандэміі, распавядзе Тацяна Ўласенка.
Радаўніца адзначаецца праз тыдзень пасля вялікага дня, звычайна ў аўторак, у некаторых традыцыях у панядзелак. Спачатку ад самай раніцы людзі ідуць у царкву, каб памаліцца за душы памерлых, а ўжо пасля на могілкі. Сёлета пандэмія каранавірусу ўнесла свае карэктывы ў адзначэнне гэтага дня. Ля цэркваў зусім мала людзей, і калі, напрыклад, зайсці ўнутр, то можна пабачыць, што ў храмах усяго некалькі чалавек на службе. Звычайна ў радаўніцу ў цэрквах праходзіла не адна служба, каб усе ахвочыя маглі трапіць на паніхіду. Цяпер жа людзі прыходзяць замовіць запіску, згадку памерлых падчас службы, не застаючыся на самое богаслужэнне. Отец Свято-Мікалаеўскай царквы падтрымлівае такі фармат. У царкве вісіць аб'ява, каб людзі ўсё ж такі трымаліся адзін ад аднаго, на адлегласці там метр-паўтара метра. Вось, па магчымасці людзі выконваюць гэта. Вось, не магу сказаць, што на 100%, але ўсё ж такі людзі разумеюць, што ёсць небяспека. Вось, шмат хто апранае маскі. Вернікі, якія наважыліся наведаць царкву, кажуць, што трымаюцца захадаў засцярогі, а духоўнае свята не адменіш. Мы соблюдаем дистанцию, руки обрабатываем антисептиком, то есть к иконам мы стараемся не прикладываться, просто поклониться. Я пришел помолиться за своих родных и близких, за маму, за папу и за всех усопших. Мы поминаем своих предков, своих отцов, своих дедов. И, в общем-то, стараемся, несмотря на вирус, стараемся соблюдать все меры, но тем не менее я посчитала нужным прийти. Традыцыйна пасля царквы людзі наведваюць могілкі. Усходнія або маскоўскія могілкі – гэта буйны некропаль на паўночным усходзе Менску. Тут пахавана шмат выбітных дзеячаў культуры, спорту, палітыкі, навукі, і людзі ідуць сюды даволі інтэнсіўна. З сабою кветкі і ўсё неабходнае, каб дагледзець магілу. Я сёння падыду да магіл, можа 20, не менш. Да Зарэцкага, што гаварыць пра Зарэцкага? Вядома, што гэта таксама чалавек знакаміты. Далей падыду да акадэміка Купрэвіча, прэзідэнта акадэміі навук, да Петра Глебкі, да Петруся Броўкі. Устрымацца ад наведвання могілак у радаўніцу ў сітуацыі пандэміі заклікалі не толькі асобныя дактары, але і Міністэрства аховы здароўя і некаторыя святары. Застацца ўдома прасіў вернікаў нават экзарх усія Беларусі мітрапаліт Павел. Святыні зачыняцца не будуць, там будуць здзейсняцца набажэнствы, але мы просім, устрымайцеся, застаньцеся ўдома. Паверце, ад гэтага будзе больш карысці вам і вашым блізкім. Збольшага вернікі прыслухаліся да афіцыйных заклікаў. Прыступкі самых вялікіх паўночных могілак Менску патанаюць у штучных кветках, але пакупнік не ідзе, гандаль стаіць. Сегодня на Радовнице абсолютно нет никакой, скажем так, цветы никто не покупает, никого нету. Традыцыйны стол з пасвяцонымі пачастункамі і велікодным яйкам для спачылых адшукаць было цяжка. Большасць менчукоў паміналі продкаў дома. Шматлікія дадатковыя аўтобусы, якія Менск-Транс пусціў на могілкі, прыходзілі пустымі. Тацяна Ўласенка, Белсат. У гэтыя дні беларусы не забываюць і пра могілкі сваякоў, якія ляжаць у забруджанай радыяцыяй зямлі. Чарнобыльскую зону адсялення можна свабодна наведаць толькі на радаўніцу. Все эти деревни окружающие были отселены. Страшное зрелище. И вот теперь едешь, оно так какая куда-то как будто все в другой мир попадаешь. Тут все убирали, тут все меньше и меньше люди, естественно, умирают. А внукам оно уже, знаете как, и правнукам, постольку-поскольку. Если бы не этот Чернобыль, мы бы отсюда, может, и не уехали, жили бы тут. Тут очень красивая природа. А як люди тоді зустріли новину про аварію? Паника, как сейчас про коронавирус, тогда и так же все люди паника, не знают, что это такое. Все разъехались, кто в Гродно, кто, по всему Беларуси. Кто и уехал в Россию. В основном здесь встречаешься с односельчанами. Это была деревня Сибровичи Чечерского района Гомельской области. Здесь мы, родились и выросли. Первые 4 года люди еще жили. Запретили пить свое молоко, возили продукты все в магазин.
С огорода можно было садить. И 4 года люди жили, пока строили им жилье. А в 90-м году всех эвакуировали. Построили дома в Гродненской области, озера, если знаете, такие есть. Вот в основном туда переехали, Рудня-Мормоново в Гомельской области. Ездим на родину. И вот этот весь ужас, что происходит в деревне, наблюдаем. Сердце, конечно, разрывается всегда, каждое посещение. Ничего не изменишь, к сожалению. Что случилось, то случилось. Тым часам на беларускай атамнай электрастанцыі вядуцца перадпускавыя працы і рыхтуюцца да завозу ядравага паліва. Пра гэта паведаміў Алексей Лихачоў, генеральны дырэктар расійскай кампаніі «Росатом», якая збудавала Астравецкую АЭС. На этой площадке продолжается плановая ротация персонала, несмотря на все сложности. На прошлой неделе доставили очередную группу работников, 43 человека. В ближайшие дни к отправке в Белоруссию готовится еще несколько групп наших коллег и работников подрядных организаций. Гарачую абкатку рэактарнай установкі, то бок праверку сістэмаў перад фізічным пускам, на першым энергаблоку завяршылі 2 тыдні таму. Фізічны пуск першага энергаблоку БелАЭС запланаваны ў ліпені. Паступаць электрычнасць са станцыі, як чакаецца, пачне восенню. Спачатку запуск першага энергаблоку планаваўся на 2018 год. Паводле Александра Лукашэнкі тэрміны сарвалі расійскія выканаўцы. Атамную электрастанцыю ў Астраўцы Беларусь будуе згодна з расійскім праектам за расійскі крэдыт памерам да 10 мільярдаў долараў. Разбураць, не будаваць. Цэнтр рэабілітацыі дзяцей-інвалідаў і маладых інвалідаў «Вясёлка» у Мазыры можа спыніць сваё існаванне. «Вясёлку» або «Радугу» зарганізавалі яшчэ 25 гадоў таму з ініцыятывы грамадскасці ды міжнародных дабрачынных арганізацыяў. А цяпер мясцовыя ўлады высяляюць адтуль паўсотні пацыентаў, у тым ліку 3гадовых дзяцей, без раўнавартаснай замены памяшканняў. Валер Руселік. Здоровье уж бизнес отделила, у многих детство отняла, общение с миром сократила, взамен нам радугу дала. Гэтыя простыя і ад таго яшчэ больш шчымлівыя вершаваныя радкі наведнікі цэнтру рэабілітацыі дзяцей-інвалідаў і маладых інвалідаў «Вясёлка» запісалі ў спадзеве дагрукацца да мясцовых уладаў, якія пастанавілі «Вясёлку» зачыніць. Яшчэ 30 сакавіка старшыня Мазырскага райвыканкаму Алена Паўлечка падпісала пастанову аб ліквідацыі цэнтру і перадачы будынку раённаму аддзелу адукацыі. Бацькі дзяцей у шоку. В «Радуге» мы получаем полностью весь спектр. Мы получаем и медицинские услуги, и социализацию, и кружковая работа, и... То есть ЛФК, массаж каждому ребенку. Мне на сегодня мои дочери делают парафиновое укутывание на ручки и ножки чередуя. То есть для того, чтобы она могла хотя бы по лестнице ходить. Если этого не сделать, будет деревянный буратино. И мы снова сядем в коляску. Паводле планаў уладаў, непаўнагадовых пацыентаў «Вясёлкі» маюць перавесці ў іншы рэабілітацыйны цэнтр, а паўнагадовых у вёску Козінкі, што ў прадмесці Мазыра, на дзённае аддзяленне раённага тэрытарыяльнага цэнтру абслугоўвання насельніцтва. Пры гэтым абодва прапанаваныя ўладамі будынкі не прытрымліваюцца стандартаў безбар'ернага асяроддзя і папросту не прыстасаваныя для перабывання ў іх пацыентаў «Вясёлкі». То есть наглядно видно, что взрослая инвалидная коляска в дверной проем не проезжает. Во-первых, узкие дверные проемы с порогами, которых быть не должно. Во-вторых, абсолютно не подходящий для колясочников необорудованный санузел, не подходящий санитарным нормам. В-третьих, нет никакой возможности подниматься с инвалидами-колясочниками на 2-й этаж. А здание все-таки двухэтажное. И основные мероприятия, как я поняла по рассказу директора, происходят на 2-м этаже. Администрация территориального центра намагается супокоить батьков своих будущих пациентов. Для того количества инвалидов, конечно же, здесь маловато площадей, поэтому, в принципе, рассматриваются вопросы и насчет других зданий. Однако батьков это не надто переконывает. Мы им не верим. Мы не верим. Понимаете, как можно уже, если бы что-то нам бы заранее уже предложили, подготовили бы, были бы какие-то, мы бы могли бы рассматривать какие-то варианты, но этого нету ничего. Закрыть они очень быстро все закрыли. Открыть и предложить что-то соответствующее хотя бы на 70-80% тому, что мы имеем в «Радуге», они нам не могут.
И они это прекрасно понимают, что они этого нам не могут предоставить. У будынку вясёлкі ўлады збіраюцца арганізаваць дзіцячы садок. Маўляў, грошай на асобны будынак у бюджэце няма. Бацькі ж дзяцей, якім тут, паводле планаў чыноўнікаў, месца больш не знайшлося, працягваюць змагацца. Сярод мазырцаў шырыцца флэшмоб у сацыяльных сетках, а таксама збіраюцца подпісы пад петыцыяй дзеля абароны вясёлкі. Валер Руселік, Аб'ектыў. На сёння гэта ўсё ў аб'ектыве. З вами быў Ярослаў Сцешык. До сустрэчы заўтра.